Ты з сябрамі ўзламаў сістэму відэаназірання. Бугага, смешна. Як гэта можна было зрабіць? Логін міністр, пароль міністр 1. Лепш бы нікога не выпускалі, але засталіся гэтыя санкцыі. Як я давно не чуў гэтых выразаў. За што мы, халера, змагались? Ось так быць, не мучыць Беларусі ніколі. У краіне, дзе у людзей ёсць зброя, дзяржава ніколі не зможа рабіць усё тое, што яна захоча. Хлопцы, дзяўчаты, вы трапілі на канал Часник Лайф, і у нас новы відос, і гэта будзе вельмі незвычайная гісторыя. Яна пра Кіма Самусенка, беларускага актывіста і вельмі крутого айцішніка, які ў 2020 годзе разам са сваім сябрам узламаў сістэму відэаназірання Мінгарвыканкама. І калі шчыра, я проста афігеў, як ён гэта зрабіў. Абавязкова даглядзіце гэта відэа да канца, бо яно пра тое, чаго вартыя каштоўнасці і як можна перанесці нават самыя страшэнныя пыткі, калі ў цябе ёсць мара. Кім Самусенка праседзеў больш за 5 год у беларускай турме, але пры гэтым ён супраць таго, каб беларускіх палітвязняў мянялі на санкцыі. Таму з вас адразу падабальчка гэтаму відэа. Напішыце пад ім камент, каб яго пабачыла як мага болей народу, і мы ўжо пагналі. Тун-тун. Ну что, пойдем до Калиновского? Да. Место страты, конечно. Але і надзея, мне здаецца. Ну, самое галоўнае, што яго знайшлі, перапахавалі. Гэта, конечно, такой чыннік вельмі важны. А чаму ты так вось зрабіў? Ну, гэта такое, бачыш? Цікавае назіранне. Па-першае, конечно, ёсць такі міф. Ну, я не ведаю, я гэта чытаў як меншы ў Караткевіча, што у яго апавяданні, што заходзячы на пакаранне, паўстанцы прыкладалі руку да сэрца. Ну, гэта першае. Па-другое, ну, з 2014 года гэта сімвал некаторых людзей, якія аддаюць жыццё за нашу і вашу свабоду, і таксама нашы хлопцы, якія зараз змагаюцца, яны таксама так робяць. Мне здаецца, яшчэ до 20-го ты так нармалёва движкаваў. Ну так, можна сказаць так. Першы мітынг, у якім я прыняў удзел, мне было 10 гадоў. Ну так сталася, што я вучыўся ў 4-й гімназіі, а гэта такі кубло нацыяналістычных гэтых фашыстаў было, ну бо яна беларускамоўная, і гэта 90-е суадносна. Усе дзеці былі ў таварыстве беларускай моладзі, і калі прыйшоў, канешне, Лука, ну там не вельмі гэта ўспрынялі, ну асноўная частка настаўнікаў доўга яшчэ трымалася адэкватных поглядаў. Больш старэйшыя хлопцы тыпу зацягнулі на сядзібу БНФ, потым нейкі там улёткі, налепкі, уся гэтая движуха. Недзе ў 15 год, напрыклад, мы з некалькімі сябрамі змянілі сцяг на міністэрстве ўнутраных спраў на БЧБ у ноч. Ну тады не было камер. Бугага, смешна, прыйдуць, афігеюць. А што было далей? А нічога. Мы сышлі, і ўсё. Менты пабегалі там з такой... 2004 год. Да, 2004 год. Тут уже ўсе тэрміны выйшлі. Ты кажаш, што вы ў 4-м году на міністэрстве ўнутраных спраў змянілі чырвона-зялёны сцяг на бела-чырвона-белы. Але да цябе прыйшлі за тое, што ты з сябрамі ўзламаў сістэму відэаназірання Мінгарвыканкама. Як гэта можна было зрабіць? Класічны каўгас. Знаёмы, бачыць гэтую камутацыйную шафу гэтую, ну, якая вісіць. Бачыць, што заходзяць правады, а ён сам у свой час працаваў, ставіў менавіта камеру відэаназірання, праводзіў інтэрнэт, ну, такімі справамі займаўся. Ён як звычайна там глядзіць, у шафе ёсць ключ, бо яны, каб з сабой не насіць ключы, заўсёды гэты ключы кідаюць у шафе. Трохі атагнуў такую дзверку і забраў ключ. Адчыняе, там стаіць хаб. Прыйшоў, падлучыўся, адмін, пароль. Сур'ёзна? Сур'ёзна. Як потым высветлілася, адкуль такія праблемы з безапаснасцю? Стары хаб згарэў, і трэба хутка было змяніць, і яны прывезлі хаб з нейкага кіламетра шашы Менск-Гродна, якая на камерах гэта хуткасці білі. І проста яе паставілі, не змяняючы ўжо, ну, то есть такая умоўна халатнасць. Але, зноў-такі, матэрыялы справа, там, ну, я пасадкі не ведаў, да таго, як пабачыў матэрыялы, тыпу таблічка, логіны, паролі. Ось, і там нейкае міністэрства транспарту, здаецца, логін міністр, пароль міністр 1. Ну да што? Ты зараз не прыкалываешся? Не. Бо сапраўды міністр 1. То есть, ну, гэта калгас, ён заўсёды будзе. То есть, пакуль, ну, калгас не ў сэнсе сельскагаспадарчая арганізацыя, а ў сэнсе філасофія, каштоўнасці. У зоне нарадзілася такое добрае, мне здаецца, добры тэрмін, такі не самы прыемны, такі больш жартоўны, але капрофагакратія, то есть улада гаўнаедаў. Я да таго, як сеў у зону,
думаў, што яны ўсё разумеюць, але ну вось такая рэчаіснасць. Не, шмат хто з іх рэальна, шмат каму з іх рэальна падабаецца вось гэта. Яму падабаецца саладуха, яму падабаецца шкарпэткі пад сандалі насіць, то есть яму падабаецца гэтай там сраны гэтай купалі ў Александрыі. Я глядзеў упершыню ў жыцці ў турме і глядзеў эфіры, і гэта ж проста, то есть калі б хтосьці да мяне падышоў, поспытаў как бы прыклад дэгенератыўнай культуры, вот, все, врубаеш і глядзіш, то есть у тебя, ну, то есть там мозгі могуць, а ім гэта падабаецца, ім рэальна гэта падабаецца, яны лічаць, што гэта клас. Калі да цябе ехаў, рыхтаваўся, думаю, ну зараз там нейкія сакрэтныя там хакерскія атакі, там нейкія гісторыі пра падбор пароляў, я не ведаю яшчэ нешта, а тут просто сапраўды ты водзіш адмін і ўсё забіраеш? Ну гэта ж жах. Зноў-такі, на жаль, гэта ўжо, я думаю, змянілась, бо па шапке шмат хто атрымаў за такія справы. Гэта ж не толькі моя справа, шмат такого было, што слівалася інфа. Самая цікавасць была ў тым, каб паглядзець на падзеі не з боку госсмі типу БТ, да, і не з боку апозіцыйных СМІ, а паглядзець просто, ну, 100% типу нейтральным вокам. Камера відеаназірання, яна не можа хлусіць. То есть вось у тебя ёсць пачатак, канец, там, гадзіна відэо. Усё ты бачыш, што адбывалася. Твоё самае галоўнае ўражанне, што ты вось атрымаў доступ да гэтай інфармацыі? Атрымаў незалежнае пацверджанне колькасці людзей, бо там ёсць добры відос праспекта незалежнасці. Там добра бачна колькі людзей. Там бачна на 9-е, напрыклад, 100% типу бачна, хто пачаў. І бачна, як людзі адзін аднаго, ну, там былі розныя людзі, па-рознаму заражаны. І бачна было, што нехта там спрабаваў праявіць агрэсію, і астатнія адцягвалі, как бы, становілись вось так, типу, што ніякай агрэсіі. І бачна, хто пачаў. Хто пачаў біць, хто пачаў кідаць светашумовыя гранаты. Я гэта ведаў, але вось у мяне ёсць доказ. Меня здзівіла хутчэй тое, што да гэтых відэо мелі доступ далёка не толькі менты. Яшчэ мелі доступ і супрацоўнікі там Мінгару-выканкаму, у нас там, здаецца, адзін на судзе быў як сведак. Яны маглі гэта бачыць, яны маглі гэта разумець, але яны гэта, ну, моўчкі прымалі. Ну, окей, я разумею, калі чалавек там, ну, глядзіць толькі БТ, гэтых там змагароў бачыць толькі в акно машыны ці недзе гэта, і думаю, а вось якія яны там казлы руйнуюць наш горад і іншыя. Но калі ты на ўласнай вочы бачыш рэчаіснасць, у тебя ёсць доступ, ну, любы чалавек, якому там, ну, не все одно на сябе, он бы, ну, удакладніў, бо ёсць магчымасць. Не, ім пофігу. Яны гэта прымаюць. Вось гэта, ну, для мяне дзікасць. Ну ты калі бачыш вось усё гэта на ўласныя вочы, ты разумеў кошты, які прыйдзецца заплаціць за тое, што вы адчынілі гэтую гісторыю? Мне можа быць лягчэй, чым шмат каму, бо я не пытаў ніколі ілюзій наконт рэжыма. І на мой погляд, я гатаваўся да значна больш жорсткага сцэнарыя на 9 жніўня. То есть я нават там непрыемная гісторыя, я на ўсялякі выпадак напісаў развітальныя лісты жонкі і дачцэ, калі шоў, бо я думаў, што, ну, пачнуць страляць. Паклаў у куперт, ну і паклаў. Уже пасля обшуку іх дасталі, і гэтай паскуднікі выклалі ў агульны доступ, што вельмі непрыемна. Ну, гэта не тое, што я хацеў, каб чыталі мае родныя і блізкія, ну, просто на ўсялякі выпадак, бо, ну, я лічыў, што будзе значна больш агрэсіўна. Гатоў быў ісці паміраць, ну, пры гэтым гатоў быў нешта рабіць, то есть ты бачыў сілавы вось гэты сцэнарый, гатоў быў пиздзіць ментоў, прабач. Сілавы сцэнарый мог быць, калі б быў іншы падыход да падрыхтоўкі і там іншая рэакцыя. Да, канешне, быў гатовы. Ну, то есть памерці, ну, ніхто не хацеў. Я таксама не хацеў памерці, это ніякім разе, але, ну, тыпу, бываюць выпадкі, калі ёсць радзіма і, ну, ты іншого ты не зробіш. То есть ты просто стаеш і ідзеш. Там умоўна вайна, умоўна вось унутрашняя акупацыя, ну, вось якая адбылася. Безглузда паміраць, просто там ісці, не, конечно, не быў гатоў. То есть, і, ну, гэта глупства. Але ледь што, калі б сітуацыя развілася да непасрэдных там боесталкновений, ну, конечно, я б прыняў удзел, типу, я б не заязджаў. Ну, жонку з дачкой бы там неяк паспрабаваў выпераць з краіны, калі б жонка пагадзілася. Ось, але, ну, то есть, конечно, я бы прымаў удзел. На твой погляд зараз ужо так не зробіш, як было ў 20-м. Калі вось тут ключыкі, вось тут пароль, мне здаецца, ну, усё змянілася, і тады ніхто не чакаў, што вось можа так быць. Я думаю, што все роўна можна. Ніколі не трэба, ну, неяк недаацэньваць ідыётаў. Все роўна будзе чалавечы фактар, і людзі, у якіх няма і не было ніколі культуры безопасности,
культуры адказнага стаўлення да сваёй працы. Яны заўсёды будуць памыляцца і заўсёды будуць такія моманты ўзнікаць. Пытанне, ці ёсць хтосьці, хто гатоў скарыстацца такой магчымасцю, бо зараз рызыкі значна больш. Другі момант, што я ўсё ж таки быў упэўнены, што мы пераможам. Да таго моманту, пакуль Рашка не зрабіла, скажем так, ідэалагічную інтэрвенцыю, не сказала, што лічшто мы дапаможам, то ўсё шло да таго, што мы можам і мірным шляхом перамагчы. Тады ўжо было зразумела, што сцэнар магчым толькі сілавы, а на сілавы ніхто не згодны. І у тым ліку шмат хто з людзей, бо людзі толькі, можа, мне здаецца, што ў 22-23 году канчаткова зразумелі, што за поскуч сидзіць там. На твой погляд, у Беларусі патрэбна допуск на зброю, як, допустим, у Амерыцы, у некаторых штатах? Права вольнага чалавека, чым, умоўна, шляхта ад мужика адрознівалася? Правам на зброю. Вольны чалавек мае зброю, і гэта паказчык вольнага чалавека. У краіне, дзе у людзей ёсць зброя, дзяржава ніколі не зможа рабіць усё тое, што яна захоча. Бо калі большасць насельніцтва скажа «не», яно зможа паставіць дзяржаву на месца. Все вядомыя мне прыклады дазвалення зброі, нават караткаствольнай, тыпу пісталета і іншае, не прывялі к нейкаму павелічэнню колькасці крымінальных спраў з выкарыстоўваннем гэтай зброі. Справа прыклад з постсавковых рэспублік Малдова. Там дазволены караткастволы, але выпадкаў такіх, каб былі нейкія масакры, я не ведаю. Літва, наколькі я ведаю, тут даволі ліберальна з гэтым. Зноў-такі не бачу нейкіх там прыкладаў шутінга ці штосьці яшчэ. Прытым, здаецца, няма краін, дзе няма зусім магчымасці набыць зброю. Здаецца, няма краін, дзе няма чорнага рынка зброі. Везде гэта можна заўсёды набыць. Калі хтосьці вырашыць зрабіць нейкую нехарошую справу, ён знойдзе зброю. В першую чаргу, мне здаецца, што все гэтыя шутінгі, яны ад стана ў грамадстве і ад менталітэта залежаць, а не ад наяўнасці ці адсутнасці зброі. У большасці краінаў, якія я б назваў бяспечныя, зброя дазволена, зброі шмат, але штосьці не адбываецца такое. Хвілінка стоп. Як жа я кайфую ад беларускай мовы кіма. І ўвогуле ад таго, што зараз можна шмат чаго слухаць, глядзець, чытаць і перачытваць на беларускай. Нават у тых выпадках, калі ты ўжо нешта чытаў па-расійску. Таму зараз для вас топавая парада прапанова. У выдавецтве Гутенберг Паблішер выйшаў ужо 5-ы раман Сашы Філіпенкі у перакладзе на беларускую мову. На гэты раз па-беларуску можна прачытаць «Вяртанне ў астрог». Я ўжо даўно чытаў гэты раман па-расейску, але ў перакладзе Яўгеніі Кавячынскай кніга чытаецца яшчэ лепш. Ну і сама гісторыя вельмі цікавая і актуальная да гэтага часу. Кнігу можна замовіць і ў паперы, і ў электронцы на сайце, і на Google Books. Вельмі раю. А па прамакодзе Тун-Тун вас чакае знижка на 10% до конца лета. Ну, топ жа, а мы погнали далей. Тун-тун. Болить колено? Ага. Слушай, что у тебя с коленом? Падарунак ад губазіка пры затрыманні мне так збоку оп, у колена ногой ляснули. Тады я ж не ведаў, то есть далека там не атрымалось трапіць. Ну зараз ужо рэтраспектыўна МРТ показала, што крыжападобныя падарваны і меніск падарваны. Ну яны ўжо загаіліся, але з тых пор, конечно. А як ты хадзіў на гэтым 5 гадоў? Мне пашанцавала, зноў такі непрыемныя падрабязнасці. Мне пашанцавала, што я трапіў не ў Жодзіна, а ў Валадарку, бо там ёсць унітазы. Бо прысесці я бы просто там не смог першы час. Ну а з часам яно трошки подзаросло, болело. Праз боль хадзіў, ну і зараз хожу. Ну яно уже не так баліць, яно тут трошки загаілася. Наколькі яно было здаравеннае? Ну такое, як у слона, недзе вось такое. У тебе дома шмат зброі. Калі Шыревич хацеў цябе запытаць, а ці мог бы ты стаць другім зельцарам, ці першым зельцарам, ці не? Ведаеш, распавяду цікавую гісторыю, ну калі адказваць на другую частку. Мяне калі ўжо затрымалі, калі заляцелі ўжо, то есть там б'юць, запытваюцца, ці ёсць штосьці ў хаце, я сказаў, што ёсць зброя, афіцыйная паляўнічая зброя, што не так.
І потім у мене губазики, вже, мені здається, в машині, задали питання, ну не питання такі, так ти ж мог би нас постріляти. Я кажу, так хер вас стріляти, коли б хотів постріляти, але в чим сенс, я нічого за собою не відчуваю. І мене за це почали яшчэ больш біць. Ось. Чаму, я не ведаю. Тобто, але мог, але гэта безглузда. На сенс, ну окей, там 7 гэтых дуракоў у калідоры, ну пастраляў бы іх. То есть у меня в адрозненне там умоўна ад Зельцера, то есть у меня был карабін, там купа набояў, там, ну, то есть, ну, даволі вузкі калідор, таму, да, а што далей? Ці падтрымала бы умоўна грамадства? Ну да, я думаю, што потым бы каментары былі такі малайчыны. Ну, а што далей? То есть, ну, за гэта меня 100% забілі. Ну, знайшлі бы, ды забілі, верагоднасць таго, што там, тыпу, балотамі выскачыць кудысьці, ну, там, што з маімі роднымі? Таму, не, я гэта адразу ацэніў, да і я ж, калі меня затрымлівалі такое, ну, я был упэўнены, што хутка ўсё зменіцца. Таму, думаю, халера з ім. Ну, тыпу, я ж нават ўсё, адчыніў дзверы, лёг, ручкі за спіну закінуў, то есть, думаю, ну, чаго? Як почали метелить, думаю, жара. Давай розповідемо, як тебе метелили? Бо мені здається, ну, тебе метелили просто отборно, у дымліку камеры назірання, по-другое, у тебя зброя была. Білі меня спачатку дома, там сотряс колено і трошки оторвали гэты хрящик у грудзіне. Ну, ён так крыва зараз просто зросся. Потым білі у машыне. В машыне білі за тое, што меня спыталі, навошта тебе БЧБ, я кажу, так гэта ж дзяржаўны сцяг. Ну і пачалі так трохи падушылі, пабілі, ну такое. А потым мяне ўжо в губазіку білі. Ну просто привезли, зачехнули кайданки за спиной, да і ПРамі, палкай резиновай, білі. Спачатку задавалі пытанне, потым, як сказаў адзін супрацоўнічак, гэта цябе за тое, што ў цябе ёсць сайга, гэта карабін, а ў мяне нет, і пачаў за гэта біць. Тыпу ім рабіць не было чаго, яны просто мяне білі, каб, ну, неяк пабавіць час, пакуль яны аформляюць дакументы. Был цікавы момант, я ляжу такі, тыпу, ляжу, с меня бот здымаюць с левой ноги. Один у одного пытаются, ты зачем это делаешь? Да, следы прикольные остаются. И начинаем меня этим ботом дуплить. И смешно, ну, потому что, ну, это некий сюр. Там хтось, типу, параўноўвае з якімсьці гестапа? Не. Яны хаця б метанакіравана гэта рабілі, яны хаця б асэнсоўвалі, што яны робяць. А это просто, типу, я не ведаю хто, ну, типу, дэгенераты, якія дарваліся да магчымасці. Яны альбо бухаюць, альбо прастытутак, как бы, это любяць, альбо вось людзей збіваюць. Тебе везуць сіняга на Валадарку, усё гэта фіксуецца. На Валадарцы тебе ўвогуле хацелі прымаць ці не, бо по таму, як ты распавядаеш, мне адчуванне, што яны сказалі, блин, да забірайце вы яго, нам гэта оваш не патрэбен. На крэсце на афігелі. Сказали, хто тебе так? Я так кажу, губазик. Яны хваляваліся, там, ну, у меня был сотрас, был, бегала все фельдшерка, я не ведаю, ці гэта яе персанальнае просто стаўленне, ці гэта быў загад. Яна бегала там кожныя паўгадзіны, глядзела, ці не помер я. Бо у меня голова ось такая, вока чырвоная, ну, то есть меня ванятуе, голова кружится, голова баліць, але, ну, яна просто сказала, што следак забараніў мяне перавозіць у лікарню. З іншага боку, гэта пашанцавала, я ўсе гэтыя дні на Акрэсцінай, я ляжаў на ваце з 2 коўдрамі, мяне не чапалі зусім, ну, толькі дзёргалі, калі следак прыехаў. А так не чапалі зусім, бо, ну, яны самі, ім адказваць гэта не трэба. Калі прывезлі на Валадарку, бо, ну, у меня задалі пытанне, типа, што? Не буду казаць хто, бо адэкватны дзядзька, не ведаю, ці працуе ён, ці не працуе, ну, окей, да, ён тюрэмчык, але ён даволі адэкватны, ну, ён такі кажа, што ў цябе так? Я кажу, ну, вось так, пры затрыманні. Кажа, ну, ведаеш, у нас звычайна кажуць, што упал у ваннай. Я кажу, ну, калі трэба, пішыце, што упал у ваннай. Я, не, вось што ты сам кажаш? Я кажу, ну, вось менты збілі, калі затрымлівалі. Окей, красавчик, мужик, как бы, окей. И он передал, ну, яны передали документы у РАУС, Фрунзенскі, до мяне нейкая следачка нават прыязджала, яны правялі СМЭК, судебна-медыцынскую экспертызу, по фотаздымках, и сказали, что все окей, это, ну, некие, это мае паверхнасны типу кшталт, и нічога страшного нема. Калі вось кажуць, прабачыць гэтых людзей, трэба дамаўляцца і ўсё такое. Пасля таго, што з табой зрабілі. Як ты рэагуеш? Ёсць тое, як бы я хацеў зрабіць,
Але гэта я не буду казаць, да? Бо ну, это, як бы я сам персанальна хацеў. І ёсць тое, за што мы ўсе стаялі, за законнасць. Таму усе яны, усе тыя, хто ўдзельнічае, мусяць прайсці законным шляхам праз адпавядальнасць. Пытанне, ці мусяць яны там умоўна сидзець увесь тэрмін ці іншае, гэта ўжо залежыць непасрэдна ад кожнага чалавека. Па-рознаму былі, то есть нават той же там губазік, адзін з губазікаў адэкватна паставіўся, там завёў мяне там у прыбіральню, даў папіць і кажа, бля, ну, типу, я таксама паляўнічы, все разумею, ну, типу, такая. Гэта не значит, што ён не мусіць несці адказнасці, гэта не значит, што яго там трэба надавечна закрываць ці штосьці. Тут вялікая праблема у тым, што мы не можам да іх падысці так же, як яны. Бо мы стаім за закон. Мы мусім іх пакараць па законе. І ставіцца да іх у зоне, як прапісана ў законе, а не так, як яны да нас ставіліся. Гэта, конечно, непрыемна, ну, таму што, ну, хочется ж, конечно, типу, такой суразмернай адказнасці. Але, ну, мы не можам быць падобны на іх, бо гэта гідка. Ты распавядаеш, я такі, блин, ну гэта жах. Ну, просто трындзец. Вядома, што гэта жах. Окей, ну, типу, але гэта рэчаіснасць. На жаль, бліжэйшы час гэты жах будзе. Што мы можам рабіць? Высыпаць галаву попелам і казаць, все дрэнна, типу, траўма у мяне, это ПТСР ці штосьці. Ну, а ў чым сэнс? Якую гэта можа прынесці карысць мне, маім блізкім, агульнай справе? Ніякую. Вось гэтая гісторыя з тым, што засунем табе дубінку у сраку, гэта успрымаецца як пагроза? Пагроза, дарэчы, была, але, што цікава, ну, адзін супрацоўнік, типу, сказал, я тебе зараз там ПР в сраку засуну, другі сказал, што ты що, мы такім не займаемся. І не тое, каб яны спрабавалі граць у доброго ды злого паліцэйскага, не, яны оба пры гэтым мяне білі. Ось, але, ну, яму чамусьці гэта, типу, западло было. Ну, не ведаю, можа, там нешта яшчэ засталося, там, пацанскае, умоўна, да. Ну, калі б такое сталася, ну, окей, гэта без. Што я магу зрабіць? Нічога. Ці адчуў бы я себе неяк зганблен? Ну, канешне, да, але, ну, гэта ж все роўна не смерць. Гутарыў з людзьмі, якія дасведчаны, нават у турэмнай сістэме, калі кагосьці з крымінальнікаў такім чынам згвалтавалі, гэта не пераводзіць яго ў там нізкі статус ці штосьці, бо, ну, гэта без, ну, всё. Будынак вось той нагадвае КДБ? Я ўжо быў у гэтым будынку, я быў у гэтым музеі рэпрэсіяў і барацьбы. Цікава, што, окей, гэта КДБшная типу СІЗА, разбудованая ў 60-х, здаецца, але там ёсць і прыклады больш ранейшыя, там сапраўды жорсць такая. Ну. А вось тое, што типу арыгінальнае захавалася КДБшнае, яно нават лепш, чым зараз, ну, чым у 20-м тая ж валадарка. Яно лепш, чым амерыканка, гэта кажуць тых, хто там прайшоў амерыканку і пабывалі тут. У прагулачнай дворыкі няма шубы і пабелкі гэтай вапнай. Ось, стаканы таксама шубы няма. Ну, типу, йоу. Шубы гэта... Ось на сценах такія... Ну, просто многія ж не разумеюць. Ну, да. У камерах, у хаце стаіць 2 ложка. Аднапавярховыя. У меня в 72-й хаце было 4 месцы на траціну гэтай камеры, на якую 2 месцы. Праверка, менты не маглі зайсці ў камеру, бо мы ў 4 калі стаім, все, няма месца, некуды зайсці. У меня быў просто неверагодны цуд у зоне. Я напісаў заяву ў Магілёўскую абласную бібліятэку, і з яе мне ў зону прыйшла кніжка Ларысы Геніуш-Сповіч. З самого пачатку жыве Беларусь, такі, што зараз будзе, калі знайдуць? І там была цікавая гісторыя, яе ж затрымалі ў Праге, і этапам везлі ўжо. І яна праходзіла праз турму ў Львове. Яна пісала в 80 нейкім годзе, што яна верыць, што гэта месца з часам стане музеем рэпрэсіяў. І гэтая турма зараз музей рэпрэсіяў. Мне здаецца, што ў нас, чытаючы ўспаміны людзей, якія там прайшлі як-небудзь другую сусветную вайну, пераслед там рэпрэсіі 30-х, все ж таки у нас мусіць быць амерыканка. Каб гэта ўсё адбылася, трэба, каб змянілася ўлада і ўсё.
А ты верыш, што яна можа змяніцца? Я упэўнены, што яна зменіцца. Нам пашанцавала можа быць больш. То есть мы сидзелі, нам все, нам трываць, больш нічога не трэба. Тым, хто прайшоў тут, які мелі надзею, потым вайна, потым разумеюць, што не так хутка і шмат такіх пабытовых рэчэй, канешне, ім цяжэй верыць. Ну, не хочацца быць, канешне, там нейкім прагназістам, але я ўпэўнен, што даволі хутка гэта не месяц, не 2, гэта некалькі гадоў, можа быць да 10 год. Але ўлада зменіцца. Наколькі радыкальна яна зменіцца, ці гэта атрымаецца нейкі тыпу такі сцэнарый, калі і вашым, і нашым, я не ведаю. Всё зараз, рэальна ўсё залежыць ад вайны Расіі супраць Украіны. Ну, зараз все на гэтым завязалось. І будучыня Еўропы, і будучыня Расіі, і будучыня Украіны, і будучыня Беларусі. Ну, рэальна. Які будзе вынік там, ад гэтага залежыць, як хутка і ў якім фармаце зменіцца ў Беларусі. Але я 100% упэўнен. Вся гэтая гісторыя пра гуртаванне вакол сцяга, это такая херня. Што ты маеш на увазе? Ну, ёсць такі тэрмін, тыпу, згуртаваліся вакол сцяга, тыпу, такі патрыятычны уз'ём, і там сілавікі да апошняга гатовы зубамі трымаць за сваю там сістэму і іншае. Большасць з іх нават не разумее, што да іх могуць быць пытанні. Ну, я, тыпу, выконваў прыказ, ось, мне сказалі біць, я пайшоў біць, Ось, тыпу, які да мяне могуць быць пытанні. Прытым, зноў-такі, частка, я спадзяюся, яны ўжо звольніліся, частка з супрацоўнікаў Валадаркі хадзілі на мітынгі. Ось яны хадзілі на мітынг, а потым вадзілі палітычных. І ў іх у галаве гэта нармалёва укладалася. То есть яны не звольніліся нічога, непасрэдна казалі. Самі супрацоўнікі, што тыпу, а за што? Я кажу, на мітынг хадзіў. Я тоже, а што, меня тоже посадзяць? Я не понял. Ну так сталася, што я дагэтуль ведаў даволі шмат сілавікоў, ну, збольшага вайсковых, але таму я не здзівіўся. Нават дэгенераты, яны все роўна не ненавідзяць там БЧБшнікаў. Яны не разумеюць, але не ненавідзяць. То есть, калі ты можаш нармалёва там пабудаваць гутарку, то амаль кожны пабачыць у цябе чалавека. То есть, ну, пытанне просто, калі ты таксама такі упарты, вось, як кажуць в зоне, вось такі слой маргарына там, і вось, да. Як я давно не чуў гэтых выразаў просто. А калі ты можаш вось так на пальцах яму раскідаць, што не так, ну, нема задаволеных людзей у Беларусі. Нема задаволеных. Я думаю, што нават Рыгорыч, ён таксама ніхера не задаволены. Вось ён заўсёды не задаволены, ну, калі лічыць па выразу твара. З іншага боку, вось, я цябе пачуў, але, блин, гэтыя ж людзі, частка з іх просто тварыла дзікуху, збіццё, і гэта ж тыя беларусы. Адзін мой знаёмы, які прайшоў вайсковы спецназ, вось мы тады ў 20-м гутарылі, ён кажа, так, слухай, я вось здаровы бугай з палескай вёскі. Ну, ён рэальна з Палеся, з такой там, з балацянкі такой. Ой, дзікі-дзікі. Калі б меня прыгналі ў армію, і сказалі, вось гэтага можна біць, і цябе за гэта нічога не будзе. То есть ён не таму, што ён хоча там больно зрабіць. Яму цікава, тыпу, можна ж біць чалавека па зялёнай, гэта ж просто цікава. Ну, хто быў у вёсцы летам, ведае, як, напрыклад, там тых же жаб надувалі, то есть якое, тыпу, стаўленне, ну, які нахер гуманізм у беларускай вёскі. Ну, ён, можа быць, і ёсць, але большасць, як там, пасля дыскатэкі, гэта нармалёвую такую драку. Окей. Гэта ж класна арганізаваць. То есть, але, ну, тыпу, гэта агрэсія, там, іншае. Ну, але гэта цікава. То есть, людзі, якім проста даюць зялёную, якія думаюць, што так можна і так нармалёва. А ім няма адкуль даведацца, бо, ну, окей, яны не шукаюць. Яны не даследнікі, у іх іншы менталітэт. То, конечно, ён так будзе рабіць. То есть ён не разумее, што ён робіць дрэнна. Ён просто не разумее. Ты разагнаць можна, но гэта трэба вось садзіцца, там, пажадана з псіхолагам ці з кімсь, яму на пальцах там паясняць. Ён скажа, ну, блин, быў неправ, ну, загад быў такі. Ты кажаш, што, ну, вось, калі разагнаць з ментамі, так яны ўсё і разумеюць, і ўжо можна нібыта, ну, перагарнуць к старонку і ўсё. Ты на гэты конт што думаеш? Я не хочу узгадваць тых, хто там да гэтага клічыць. Пакуль унізе гэтай старонкі не будзе пастаўлены прысуд таму, што адбывалася на гэта, мы нікуды гэту старонку не падзенем. Здаецца, перавярнулі старонку са Сталіным. Што адбылося? Сталін застаўся. То есть гэты вось вырадак, ён застаўся. Ён нармалізаваны.
Не, гэта мусіць быць снізу вялікімі буквамі, можна кірыліцай, можна лацінкай, можна на вязю, можна на чым заўгодна, што ось так быць не мусіць в Беларусі ніколі. Хто так зробіць, здохне, курва. Крапка. Потым уже можна гартаць старонку, тыпу, і знаходзіць нейкія тыпу агульныя рэчы з тымі, хто не так замазаны ў краіне. То есть бабарэку калясцікавай вось гэтыя тэзісы не твае. Нават не побач. Я разумею, пра што яны кажуць, і шмат хто і можа іх падтрымліваць. Большасць, наколькі я разумею, палітзекаў не падзяляюць маю думку, але я лічу, што лепш бы нікога не выпускалі, але засталіся гэтыя санкцыі. Санкцыі гэтыя, окей, добра, пакуль атрымліваецца нармалёва, гэта не дало так тыпу ўздыхнуць эканомікі, бо шмат якіх момантаў. Але за што мы, халера, змагаліся? Мы змагаліся, каб вымусіць змяніцца сістэма. Ціск на сістэму гэта такі варыянт вымусіць яе змяніцца. Калі не будзе грашэй, ніхто не зможа. Яны раней пайдуць дамаўляцца, як толькі іх рэальна ўжо будзе падпікаць. А так атрымліваецца, што мы замагалі за тое, каб сістэма змянілася, а нам кажуць, окей, вы 5 год пасядзелі, малайцы. Притым я ўдзячны тым, хто мяне вызваліў, і, конечно, хачу, каб астатнія выйшлі хутчэй. Але з пункту гледжання агульнай барацьбы гэта не мэтазгодна. Выпусцілі 500 чалавек, за гэта адпусцілі трошачкі гэту ўдавачку з шыі. Там яны уздыхнуць, набяруць, і працягнецца рэпрэсія, працягнуцца яшчэ некалькі год, і яны змогуць вытрымаць, садзіць новых людзей. І тых, хто сядзіць, то нават шмат аб кім проста не ведаюць, што яны сядзяць. Яны працягнуць сядзець. І будуць іншыя людзі, якія 5 год атрымалі. Будуць іншыя людзі, якія памруць там. Будуць іншыя людзі, якія зламаюць здароўе там. На мой погляд, гэта моя персанальная думка. У всех розныя гісторыі, і камусьці рэальна трэба было выходзіць. Здароўе, блізкія. Просто ён сламаўся, там не вытрымліваў. На мой погляд, лепш, каб мы сядзелі, чым здымалі гэтыя санкцыі. Мала хто яе агучвае ў публічнай прасторы. Вось такую думку. Гэта моя думка, я маю права. Я сидел, я маю права. Зноў-такі, мне лягчэй казаць, бо я адносна свядома пайшоў сядзець. Я быў упэўнены, я не ведаю, гадоў з 11, што калі-небудзь я абавязкова сяду ў Беларусі. 100% был упэўнены, за то, за штосьці ды сяду. Таму я, па сутнасці, разумеў, у якую сістэму я еду, таму мне, можа быць, было значна лягчэй, чым астатні. Для сям'і далёка не проста, не лёгка, для здароўя не лёгка. Дзякую маёй жонкі, яна вытрымала. Ёй, гэта проста трэндос, тое, як яна падтрымлівала улічваючы абставіны, а яна, дарэчы, у 20-м з'ехала в Украіну, у 22-м яе пачалі бомбіць. Вось, гэта проста. Яна падтрымлівалася роўна мяне ў нейкім інфармацыйным полі, і я заўсёды быў у гэтым полі. Дзякую, дуже кахаю. Як цябе каралі за тое, што у цябе жонка украінка? Просто час ад часу. Сказалі, што типа? Аднойчы сказалі, да. Гэта было, конечно, я там трохі затупіў. Віншавальныя лісты адэслаў на каляды. Адзін ліст блакітны, адзін жоўты. Трэба было ў розных купертах, але я тады хварэў, тэмпература пад 40. Трэба напісаць, каб дайшлі, каб паспелі. Яны не дайшлі суадносна, і мяне ўжо за гэта. Але шмат пытанняў было наконт жонкі. Спачатку гэта зусім была істэрыя. Я ведаю выпадак, калі чэла, здаецца, не пасадзілі, але дёргалі да опера за тое, што ён не палітычны. У яго проста ляжала 2 рушніка, адзін жоўты, другі блакітны у шафе. І быў нейкі шмон, і яго за гэта цягалі да опера. Шмат размоваў пра тое, што Лукашенко можа ўступіць у паўнавартасную вайну. На твой погляд, магчыма гэта ці не? Не. Можа быць, на ўзроўні ХШ яны там малююць сабе гэтыя стрэлачкі на мапах, але не гатовыя. Першае, усіх офіцеры, хто ад майора і ніжэй, разумеюць, што наша войска просто там адсмокчыць на раз-два. Нас разнесуць ушчэнт, гэта першы момант. Па-другі момант, яны зноў-такі добра ведаюць, што мяжа ўжо падрыхтавана. То есть, што яны могуць зрабіць? Гэта магчыма, яны могуць даць плацдарм для рашкі, каб яна зайшла. Ці пачала, зрабіла пускі нейкіх шахедаў, ці нейкай яшчэ фігні з беларускага боку. Гэта магчыма. Але, здаецца, зараз, выходзячы з мінулай практыкі, калі па Беларусі не наносіліся удары, не гледзячы на тое, што адсюль пускалі і ракеты, і самалёты падымаліся. Але зараз, мне здаецца, што сігнал даволі просты. Влезеш, атрымаеш па пысе. Беларусь не вывезець 100%.
зацікаўленасці в вайне у беларусаў як у нацыі ці у беларусаў як у арміі няма аніякай. Ну, все ведаюць, што там адбываецца. Да, гэта для Украіны будзе цяжэй, але для Беларусі гэта будзе крах. Ну, для Беларусі як для рэжыму. Чаму настолькі ў зонах вось тэрарызуюць тых, хто неяк там з Украінай звязаны, у якіх ёсць сваякі і гэтак далей? Ну, аб чым гэта кажа? Конечно, вось я, напрыклад, ведаю там прыклад, калі чэл проста тыпу пажартаваўшы, тыпу не на сур'ёзкі сказаў слава Украіне, его за гэта там, ну, і пабілі, і ён сидзеў, тыпу, здаецца, 20 сотняў ці штосьці такое. Гэта была гарячая праблема тады, калі менты баяліся, што там умоўна каліноўцы зайдуць у Беларусь. І все разумелі, што куды яны дайдуць, ніхто не ведае. Ніхто не ведае, ну, можа быць, акрамя там зусім КДБшнікаў, іх колькасць, іх магчымасці, і хто гатовы разам з імі ісці. І менты рэальна баяліся, што людзі, якія зараз сядзяць, выйдуць, трапяць у Украіну, і ў іх будуць веды пра тое, што як пабудованы зоны, і калі прыйдуць, то будуць пытаннічкі. Калі гэтае напружанне знялася, то мне здаецца, што і ў зонах знялася. Ну, окей, яно не поўнасцю знялася, бо ніхто ж там не дае каманды. Менты мусяць разумець сігналы сверху, ну так. Вось штось там сказалі, трэба неяк рэагаваць. А як, ніхто ж не кажа наўпрост. Ну, час ад часу кажуць, але збольшага не. Такое пытанне правакацыйнае крыху, а табе не шкада? Вось усіх гэтых 5,5 гадоў твайго жыцця, жыцця тваёй сям'і, тваёй дачкі, замест таго, што вось зараз не атрымалася тое, што ты хацеў. А чаму не атрымалася? Мы тут, у Беларусі, іншая ўлада, і пакуль, прынамсі там, хуткага вяртання, то есть там сёння-заўтра, не бачна. Агульная сітуацыя, якая складваецца ў свеце, окей, гэта, конечно, пертурбацыя, але яна пазітыўная. Той бок гісторыі, на якім мы стаім, ён перамагае, і ён не можа перамагчы вось так. Гэта прыкладна як размова тыпу, вось лепш было б, каб ва Ўкраіне, калі браць там кейс Украіны, каб перамог Майдан, ды не адбылося Крыма, АТО, вось гэта всех там гіркіных стрэлкоў і іншых підарасаў. Не, бо пакуль у іх не пачалі гінуць людзі, большасць насельніцтва ўсё яшчэ жыла ў пастсаўку. Пакуль у іх не адбылося паўнамаштабкі, яны ўсё яшчэ там слухалі расійскую папсу. Шмат хто з іх. На жаль, не здабываецца воля, не здабываецца свабода, не здабываецца незалежнасць вось так лёгка. А калі яна так лёгка здабываецца, то яна так жа лёгка і губляецца. Ці шкада мне 5 год? Да, конечно, шкада. Мне дня шкада. Але які ёсць выбар? Ніякага. Шмат людзей было забіта, шмат людзей знявечана. І што я са сваімі 5 гадамі? Зноў-такі, гэта персанальная трагедыя. Да, гэта трагедыя. Так трагедыяў шмат. Людзі ў мірным часе там паміраюць, і гэта персанальная трагедыя, але жыццё рухаецца. Ёсць, тыпу агульная ідэя. Для мяне ёсць. То есть ёсць Беларусь, ёсць тое, якой я хачу яе бачыць. Ёсць тое, якой яе хочуць бачыць большасць беларусаў. І шмат у чым мой погляд з гэтай большасцю сыходзіць. Всё, працуем. Окей, у тебя тыпу праект, які ты вкладываеш жыццё, час, душу і іншае. І тебе трэба працаваць не 8, а 12 гадзін на дзень. Калі ты рэальна гэтым гарыш, ты ж будзеш працаваць. Тебе скажуць, ты закапываешь себе. Да не халеры, ты робіш тое, што тебе важнае, тое, што тебе баліць. Застацца тыпу дома і глядзець на тое, гвалтуюць твою радзіму, гэта можа быць яшчэ больш было бы больно. Ці паспець выехаць у міграцыю і сядзець і думаць, а можа я недастаткова зрабіў, можа я бы, мне здаецца, што гэта яшчэ больш балюча. Я як беларус плачу свой кошт. Мы все несем калектыўную адказнасць за будучыню нашай краіны. Пагуляю у мента. Так, а колькі ты зарабляў? Ты ж нармалёва сябе адчуваў у Беларусі. У меня заўсёды была такая падрыхтаваная фігня. То есть яны задаюць пытанне, а колькі ты зарабляў? Кажуць, 3000. Яны там, у іх там трасецца гэта галава, ведаеш, такая курка пад экстазі такая. Ось трохі супакоіўся, і ты ему адразу дадаеш даляру. І ён... Окей, калі пажаданне чалавека гэта толькі матэрыяльнае, окей, савок у ім перамог. Я быў незадаволены не якасцю пабытовай, як я жыву, а з тым, якое непатрэбства адбываецца вакол. З тым, што у нас радыкальны патэрналізм. Я
плачу падаткі, я не ведаю, куды іх вытрачаюць. Я не магу ўплываць на тое, куды іх вытрачаюць. З якого ляда я плачу гэтыя грошы. Перш за ўсё, што мне не падабалася, гэта адсутнасць здаровай канкурэнцыі. Што ў эканоміке, што ў палітыкі. Гэта як з мовай. Я вось шмат размаўляў з хлопцамі, ну, я ж у СІЗА, наконт того, вось вы бы прыйшлі мову, тыпу, была бы беларуская, я не ведаю толькі расейскую, бла-бла-бла. Я кажу, не, чел, я не за гэта. Я за тое, каб можна было на роўных умовах адчыніць кінотэатр на беларускай мове, даваць, і на расійскай мове. І каб гэта былі роўныя умовы. І калі я адэкватна і магу неяк давесці, чаму беларуская мова, чаму беларуская мова гэта класна. І людзі бы пайшлі да мяне, окей, тады была б беларуская агульная мова. А вось просто прыйсці і сказаць, все, заўтра беларуская мова. Класна, але так не спрацуе. Бліц. Добре. Мы распавядаем пра беларускую мову. Ты вельмі класна на ёй размаўляеш. Я табе прапаную зрабіць такі бліц ад 1 до 5. Ты расстаўляеш па месцах, не ведаеш, хто наступны. А людзей, з якімі ты перасякаўся, не перасякаўся, хто больш, на твой погляд, зрабіў для беларушчыны. Павел Белавуз. Я сам сустрэўся в СІЗА, калі ён толькі заехаў, я на суды катаўся. Давай яго паставім на другое место. Наша гаворка будзе пра жывых, да? Так, конечно. Давай паставім на другое месца. Я не ведаю просто, хто будзе далей. Можа быць, там хтосьці атрымаецца, што не канкурэнцыі, да? А для беларушчыны ён зрабіў просто бязмежна карыснага, бо ён папулярызаваў, ну, адзін з тых, хто папулярызаваў гэту гісторыю. Зрабіў яе прывабнай, такой маркетынгава прывабнай, і за гэта просто удзячнасць просто безмежная. Давай ідзем далей. Зміцер Дашкевіч. Вось я думаю, што ён будзе першы ў пытаннях. Ну окей, давай его на першае месца паставім. Ён з пазіцыі. Прытым, ну, зноў-такі, я магу шмат у чым з ім не пагоджвацца, зусім не пагоджвацца. Напрыклад. Ну, напрыклад, я не хрысціянін. Але здаецца, што ён адзін з немногіх, хто тыпу прям прынцыпова адстаяў. Давай Мікола Статкевіч. Наконт беларушчыны я не магу сказаць, што, ну, менавіта пра слово не беларушчыны, але дзядзька з пазіцыяй, за гэта павага. Можна па-рознаму ставіцца да таго, што ён зрабіў на мяжы. Ты як ставішся? Нармалёва, гэта ягонае права. Ягонае маральнае чыстае права. Шмат хто з палітыкаў у той момант, канешне, на яго тыпу пагнаў, што вось гэта спыніць працэс, ці загальмуе неяк яго. Ну, гэта ягонае маральнае права. Таму, ну, вялікая павага, але з пытаннем беларушчыны, я не ведаю, ну, паставім на апошняе месца, таму што, ну, менавіта у гэтых варунках мы... Эд Пальчас. Мега класны дзядзька, і для ідэі барацьбы зрабіў шмат, але на беларускую ён перайшоў толькі вось-вось. Таму давай на 4-е его, ідзі прабач, але вось за мову тут прыд'яву за мову. Павел Северынец. Ну, тады там уже одно месца засталося, 3-е. Ну, таксама ён прынцыповы чалавек. Не буду казаць, які ў мяне ёсць там да яго пытанні. Я спадзяюся, што ў мяне атрымаецца яго проста сам-насам недзе ў зручных абставінах спаткацца з ім і проста задаць пытанне, ці была адна гісторыя, ці не была. Там іншыя людзі сказалі, я не магу сказаць на 100% праўда гэта ці неправда. Калі была, то адно стаўленне, калі гэта ўсё ж такі трохі пераўраная сітуацыя, то моя павага. Каго я забыў? Лявона Вольскага. Мяне якраз, да, здаецца, што ў мяне любоў да такой больш-менш цяжолай музыкі, там якаснай, і да беларушчыны шмат у чым пачалась менавіта з Вольскага. Ну ты ж у нас айцішнік знатны. Аддзельная старонка тваёй біяграфіі, твайго жыцця — гэта кіберспорт і тое, як ты спрабаваў зрабіць кіберспорт у Беларусі папулярным. Гісторыя з Дынамо Брэст, калі вы зрабілі проста нейкі, ну, неверагодна вялікі івэнт, былі грошыкі, вядома. Ці магчыма зараз такое ў Беларусі? Немагчыма, на жаль, таму што самалёты не лятаюць. Раней Беларусь была ідэальная пляцоўка, бо гэта сярэдзіна паміж Азіяй, Европай, то есть можна всех сабраць, і прытым, ну, умоўны без віз, тыпу можна прывезці кітайцаў нейкіх, якіх-небудзь там карэйцаў, і можна прывезці еўрапейцаў. Гэта даволі лёгка лагістычна. Ну, ёсць некалькі пляцовак, якія можна выкарыстаць. Зараз, на жаль, не. Але прытым, наколькі я ведаю, кіберспорт нармалёва зараз я чухаю ў Беларусі. То есть івенты адбываюцца, і хлопцы там з іншых арганізацый, ну, вкладаюцца і робяць там. Ну, павага ім за гэта. Тыпу, у любых умовах яны, тыпу, неяк рухаюцца. Откуда грошыкі?
Кім, адкуль грошики? З кишені. У Динамо був уладальник, у брэскага Динамо. У яго былі грошы, ён займаецца бізнесам шмат год. Ён разумее, разумеў на всялякім выпадку, я не знаю, вось навошта все гэтыя гісторыі з медійкай, гісторыі з працісканнем нейкіх новых ідэй, навошта яны патрэбны. У Брэсце у тыя часы ўсё ж такое было перапляцёнае. То есть нібыта вось, не было гісторыі пра тое, што ты там у сістэме, ты супраць сістэмы. Былі людзі з рознымі поглядамі, і ўсё нармалёва ўжывалось. На твой погляд, вось, гэта праславуты апафеоз 19-го года. На твой погляд, 19-й год у Беларусі магчымы ці не? Адкат вось да такой гісторыі. Немагчыма. Да 22-го года было яшчэ магчыма. Можа быць, то есть неяк бы знайшлі нейкае такое агульную дамову. Зараз не, ўсё. То есть зараз усе бакі да канца. Там гэта разумеюць, ўжо ўсё, уже гэты рубікон пройдзены даволі даўно. Ці магчымы удзел, скажем так, номенклатуршчыкаў там умоўна будучым грамадскім жыцці, бізнесе ДТП, канешне, магчым. І я не прызываю усіх тых, хто мела дачыненне да сістэмы, усіх выкінуць кудысьці у бок. Не, шмат з іх класныя тэхнакраты. Ёсць адэкватныя людзі з адэкватнымі каштоўнасцямі, якія трапілі ў непрыемную сітуацыю, калі яны нічога не могуць зрабіць, а для іх блізкіх выйсці з сістэмы гэта рызык значна больш, чым у шараговага змагара. І яны вымушаны быць у гэтай сістэме. Шмат хто з іх рэальна нармалёвыя хлопцы. Таму хлопцы, дзяўчынкі, павярнуцца да сістэмы, калі наш бок знаходзіцца ў такім тыпу, мы не лезем у палітыку і проста вошкаемся ў сваіх праекціках. Не, такое немагчыма. Бо зноў-такі ты, хто прайшоў праз гэтую гісторыю, можа хтосьці хоча павярнуцца да сваіх утуленькіх НКОшачак і в дэпо піць каву, але большасць, мне здаецца, ўжо хоча патрабаваць большага. А гэта ў любым выпадку гэта палітыка альбо бізнес. Хлопцы, дзяўчаты, вялікі вам дзякуй за тое, што вы дагледзелі гэтае відэа да канца. Для мяне гэта вельмі важна. Што думаеце наконт думак Кіма Самусенка? Напішыце, калі ласка, ў каментарах. Таксама не забудзьце паставіць падабайку гэтаму відэа. Калі для вас гэта бяспечна, падзеліцеся ім з сябрамі, нашу працу адзначыць як мага болей народу. І самае галоўнае, хлопцы і дзяўчаты, хай вашае жыццё будзе малінай. Всім пакуль.